У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Дорогие сестры и браты, дорогие дети, дорослые, сегодня черговая неделя, и она 7-я, неделя звычайная. И сегодня почуем у Слове Божьем про потребу пробачения. И думаю, что каждый из нас колісьці, може часто, може менш часто, сустрэўся з такой патрэбай, з такой праблемай. Не заўсёды проста нам прабачаць. І не заўсёды гэта праходзіць бесследна. Таму сёння маем магчымасць прасіць Бога у святой імшы Езуса прысутнага ў Еўхарыстыі аб тым, каб вучыў нас прабачаць, вучыў таксама быць міласэрнымі да тых, хто ёсць побач з намі. Падчас гэтай святой імшы асаблівым чынам давяраем Божай міласэрнасці нашых блізкіх памерлых: Кацярыну, Казіміра, Тадэвуша, Паўла, Анастасію, Івана, Яна і памерлых сям'і Сяліцкіх, Селяўка і Мацыневіч. Каб мы маглі годна молиться, перапросім Бога за наши грехи. Спавядаюся Богу усемагутнаму и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся. Пане, змилуйся. Пане, змилуйся над нами, Пане, на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе. Кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, человекой хвалы Твоей. Пане Боже, благодару небесный, Боже, Ойце всемогутный, Пане, Сыне Единородный, Иису Христе, Иису Христе, Иису Христе. Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria, Gloria.
Panie Boże, baranku Boży, Synie Ojca, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Jaki bierzesz na siebie grzechy światu, przyjmij моление nasze. Jaki siedzisz praworucza Ojca, zmiłuj się nad nami. Jaki Ty święty, tylko Ty nasz Pan, tylko Ty Najwyższy Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwały Boga Ojca. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria. Gloria. Gloria in excelsis Deo. Gloria. Gloria. Молимся. Усемогутный Боже, покорно Тебе просим, научи нас быть разважливыми, каб словами и чином мы виконували тое, что Тобі досподоби, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Читання першої книги Самуэля. У тыя дні падняўся Саул і з 3000 чалавек, выбраных сярод сыноў Ізраіля, рушыў у пустыню Зіф, каб шукаць у пустыні Зіф Давіда. Тым часам уначы Давід і Абісай наблізіліся да войска ягоных і знайшлі Саула, які ляжаў і спаў у лагеры сярод палатак. Яго дзіда была уторкнута ў зямлю каля галавы ягонай, а Абнер і людзі спалі вакол яго. І сказаў Абісай Давіду: «Сёння пан аддаў ворага ў твае рукі, таму дазволь мне адным ударам прыбіць яго дзідай да зямлі, другога ўжо не спатрэбіцца». І сказаў Давід Абісаю: «Не забівай яго, бо хто можа беспакарана падняць руку на памазаніка пана». Тады Давід узяў дзіду і збан з вадою, які стаяў каля галавы Саула, і яны адышлі. Ніхто не ўбачыў, не заўважыў і не прачнуўся, але ўсе спалі, таму што пан паслаў на іх глыбокі сон. А Давід перайшоў на другі бок і стаў на версе гары, так што паміж імі была вялікая адлегласць. І Давід закрычаў Саулу: «Вось каралеўская дзіда, няхай адзін са слугаў прыйдзе і возьме яе, а пан адплаціць кожнаму паводле справядлівасці і вернасці ягонай. Бо сёння пан аддаў цябе ў мае рукі, а я не захацеў падняць руку сваю на памазаніка пана». Гэта Слова Божае. Милосердный есть Пан и ласкавый, милосердный есть Пан и ласкавый, благословен
Благослови душа моя Пана, и усё нутро мое имя Его святое. Благослови душа моя Пана, и не забывай про все Его добродействы. Милосердный есть Пан и ласкавый, и Он отпускает у себе беззаконие Твое, и вылечивает все Твои хворобы, и Он життё Твое ратует от загубы. Литостью и милосердностью Тебе коронует. Милосердный есть Пан и ласкавый. Милосердный есть Пан и ласкавый. Долготерпливый шмат милостивый, не поступая с нами поводле грехов наших, и не отплачивая поводле провинов наших. Милосердный есть Пан и ласкавый. Як далеко усход от заходу, так отдалил от нас и он наши провины. Як литуется батька над сынами, так змилуется Пан над теми, кто Его боится. Милосердный есть Пан и ласкавый. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, першы чалавек Адам стаў жывой істотай, апошні Адам жыватворным духам, але не духоўнае першае, а цялеснае, потым духоўнае. Першы чалавек з пылу зямны, другі чалавек з неба. Які быў зямны, такія і зямныя, які нябесны, такія і нябесныя. І як мы насілі вобраз зямнога, так будзем насіць вобраз нябеснага. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Новую заповедь даю вам, каже Павел, каб вы любили один одного, як я полюбил вас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. У той час Єсус сказав своїм учням: «Кажу вам, хто слухає,
Кажу вам, хто слухае, любіце ворагаў вашых, дабро рабіце тым, хто ненавідзіць. Благаслаўляйце тых, хто вас праклінае. Маліцеся за тых, хто вас крыўдзіць. Таму, хто ударыў цябе па шчацэ, падстаў і другую. І таму, хто адбірае ў цябе плашч, не забараняй узяць і кашулю. Кожнаму, хто просіць у цябе, давай. І ад таго, хто ўзяў тваё, не дамагайся звароту. Рабіце людзям так, як хочаце, каб яны вам рабілі. Бо калі любіце тых, хто любіць вас, якая вам за гэта падзяка? Бо грэшнікі таксама любяць тых, хто іх любіць. І калі чыніце дабро тым, хто вам чыніць дабро, якая вам за тое падзяка? І грэшнікі робяць тое самае. І калі пазычаеце тым, ад каго спадзяецеся атрымаць назад, якая вам за тое падзяка? Бо і грэшнікі пазычаюць грэшнікам, каб атрымаць столькі ж. Але вы любіце ворагаў вашых і чыніце дабро і пазычайце, не чакаючы нічога ўзамен, і будзе ўзнагарода вашая вялікая, і будзеце сынамі найвышэйшага, бо ён ласкавы да няўдзячных і да злых. Будьце міласэрнымі, як і Айцец ваш міласэрны. Не судзіце, і не будуць судзіць вас. Не асуджайце, і не будуць асуджаць вас. Прабачайце, і прабачаць вам. Давайце, і будзе дадзена вам меру добрую, уціснутую, утрэсеную і зверхам адсыплюць вам у падол ваш. Бо якою мераю мераеце, такой і вам будзе адмерана. Гэта слова Пана. Запрашаю дзяцей сюды бліжэй, вось да Алесі, якая тут возлягает. Падыходзьце, калі ласка, падыходзьце. Увогуле на будучыню прашу таксама, каб падыходзілі дарослыя сюды бліжэй, таму што там у канцы цесна, а тут спераду яшчэ ёсць месца. Таму можна проста не саромецца, бліжэй да першай парты сядаць ці стаяць. Вось. Сёння, наверное, уважліва мы слухалі слова, якое літургія касцёла нам прапанавала. Думаю, што слова Евангелія вельмі такое непростае. Наверное, не ўсё проста зразумець, але я яшчэ хацеў вярнуцца трошкі раней. Вось, калі ласка, падходзьце яшчэ. Трошкі раней. Сёння першае чытанне распавядала нам пра двух такіх цікавых людзей, пра двух каралёў. Адзін быў, а другі пазней стаў каралём. Хто-небудзь памятае, як іх звалі? Хто-небудзь памятае, як іх звалі? Ніхто не памятае, то вам падскажу. Аднаго звалі Саул, ён быў каралём, а другога Давід, які перамог Галіафа. Хто ведае, хто такі Галіаф? Такі вялікі філістымлянін, которага Давід з такой, як это называется, хто падскажа, забыўся, вылецела з галавы. З рагаткі, скажем, з камнем, як это, прашча, прашча. І так у лоб яму бах, і яго забіў, таму што ён наступаў на народ ізраільскі, і быў яго ворагам. І ведаеце, што пасля гэтага, вось гэтай перамогі Давіда над філістымлянінам, Давід стаў палкаводцам і пачаў змагацца таксама з іншымі народамі, з іншымі ворагамі Ізраіля. Але кароль Саул пачаў яму завідаваць. Пачаў яму зайздросціць, і ў пэўным моменце хацеў яго забіць нават, хацеў забіць нават, калі той іграў на арфе, ці на чым, на сестра, як это называется? На арфе, правильно. Вось, на арфе. Той нават кінуў яго дзідай, але Давід так накланіўся трошкі і застаўся жывым. І пазней, калі вось
Давід перамагаў мноства там войска чужога, да, ўсё больш і больш кароль Саул яму завідаваў. І пазней пачалася вельмі вялікая варожасць паміж імі. Давід уцякаў, Саул яго даганяў і так далей. І сённяшняе слово было пра тое, што калі кароль Саул спаў, Давід уночы прыйшоў у ягоны лагер і меў магчымасць забіць яго, як бы адпомсціць, але не зрабіў гэтага. Не зрабіў, таму што баяўся памазаніка Гасподняга, баяўся таго, што гэта таксама Божае стварэнне, а тым больш, што гэта яго кароль. І пасля гэтага як бы там наладзілася паміж імі адносіны, вось і пачалі яны ўжо сябраваць. Пазней, канешне, Саул памёр не сваёй смерцю. Але што вам сёння таксама хочу сказаць вось пра тое слова Евангелія, якое мы чулі. Езус кажа для нас сёння вельмі важную і істотную рэч. Пра што Езус распавядае сваім вучням? Хто мне скажа? Адным словам, калі ласка. Про милосердность. А яшчэ пра што? Як можна яшчэ назваць міласэрнасць? Яшчэ? Ну, яшчэ адно слово. О, не смела, сейчас осторожно руки, каб я тут не пахадзіў па іх. Доброта. Нет, яшчэ одно слово. Ну, хто тут ведае? Пра што Езус гаворыць сёння? Ну, калі ласка. Любовь. Усё гэта ўсё змяшчаецца ў гэтым. Ну, але яшчэ одно слово. Яшчэ одно слово. Езус кажа пра што? Як Езус гаворыць? Ну, хто-небудзь прыдумаў ці не? Ну, давайте. Усё пра гэта ёсць, да? Яшчэ пра што? Пророк. Пра што? Пророк. Пророк? Ну, пророк это тоже хороший человек. Вось. Езус гаворыць пра... Глядзіце, Езус кажа, калі хтосьці ударыць цябе па правай шчацэ, то ты яму падстаў левую. Што гэта значыць? Ну, прабачэнне. Пра прабачэнне. Ну, вядома, што калі... Езус кажа пра прабачэнне, да, што трэба прабачаць, да? Раскажу вам такую гісторыю, альбо, можа, не гісторыю. У мяне тут ёсць рэквізіт адзін. Дайце мне этот рэквізіт. Да, дзякуй вялікі. Хто ведае, што такі вот рэквізіт у мяне ёсць, да? Веровка, да? Ну, не бойцеся, я не буду так. Хаця тых, хто не прабачае, можна і па аднаму месту, да? Вось, да, гэта вяроўка такая. Прашу двух жадаючых, две асобы. Ну, ззаду, вось, два хлопцы, хадзіце сюды. А ты тоже хадзі сюды так само. Два хлопцы, хадзіце бліжэй, не бойцеся. Я вам зараз покажу, што зрабіць трэба. Ты трымай один конец, пока что. А ты вузлы умеешь вязать? Завяжи вузел. Один вузел завяжи, любой. Ну так завяжи, каб, ну, вось, да. Давай я тебе помогу. Хотя бы такие вот вузел завяжем. Завяжем вузел. Ой, Олеся тут оживилась. Так, трымайте. Так, Олеся тоже у нас прымае удзел. Покажите, каб іншыя бачылі. Вось ёсць вузел, да? Вы трымаеце за вось гэтую вяроўку. Калі ласка, хто зможа развязаць гэты вузел? Ну, давайте, кто любы? Подходите. Вы трымаете. Ну, развяжи. Угу. Не, ты трымай. Так было бы сильно просто. Ну что, развяжешь? Не развяжешь. Кто еще хочет попробовать? Калі ласка, хлопчик сюда. В зеленой куртце, зеленой сюда. Ну, кто развяжет еще? Ну, ходи, попробуй. Попробуй, кто еще развяжет. Серьезный узел. Ну, так. Ну что? Що серйозно? Ну що, справишся чи ні? Чи здаєшся? Ладно, дякую, пакуль што час твой прайшоў. Добра, я думаю, што, ну, можа, дарослыя хто-небудзь хоча, ці Олеся попробовать. Олеся таксама можа попробовать, да? Но, але скажу я вам так, што не проста гэты вузел развязаць нават немагчыма,
Толькі, ведаеце, хто прапануе, як яго проста развязаць? Як яго прасцей? Каб што, ну скажы. Продеться вот так вот, если отпустить веревку. Если отпустить веревку. Если отпустить вероўку, тады проста будзе развязаць. Давай попробуй, ты отпусти, а ты развяжы. Калі ласка, глядзіце, назірайце. Фокус атрымаўся ў нас. Оп! Калі ласка, глядзіце, вузел развязаны, да? Дзякуй вялікі, дзякуй за дапамогу. Аддаю вяроўку назад. Што я вам хацеў сказаць пра гэты эксперымент? Да? Усе мы бачылі, што калі двух хлопцаў трымала вяроўку, пасярэдзіне быў вузел, то яго развязаць немагчыма, правда? І таксама з прабачэннем, ведаеце, аднойчы быў такі чалавек, который не мог пагадзіцца са сваім суседам. І пайшоў да мудраца, які вось таксама гэты эксперымент з ім правёў. Заўсёды, калі хтосьці, не ведаю, вам зробіць нейкую крыўду, да? Можна крыўдзіцца, можна не дараваць, можна што яшчэ рабіць? Помсціць, да? Можна камусьці там, да? Яшчэ нешта зрабіць. Але канфлікт не вырашыцца. Вырашыцца калі? Толькі калі адно з вас, хто канфліктуе, адпусціць, да? Гэты свой канец вяроўкі. Толькі тады можна развязаць вузел, правда? У іншым выпадку гэта немагчыма. А значыць, адпусціць гэты канец вяроўкі значыць дараваць, значыць прабачыць, да? І ведаем, што гэта непроста. Бо часам нам хочацца трымаць гэтую вяроўку, да? Так моцна, таму што мы гневаемся, мы злыя. Часам дзеці бываюць злыя не толькі на, скажам, сваіх там аднакласнікаў, братоў, сясцёр, але таксама і на сваіх бацькоў, калі мама там нешта не дасць таго, што не хочацца, не купіць там цукерку, ці машынку, ці куклу, ляльку, ці яшчэ нешта, да? І таксама вось гэтая злосць ёсць у нашым сэрцы. Але зноў жа Езус сёння вучыць нас прабачаць. Таму што толькі тады мы зможам мець добрыя адносіны з людзьмі, калі навучымся прабачаць. Хтосьці з вас прабачаў, мае такі досвед прабачэння? Рука ўверх. Хто-небудзь прабачаў калі-небудзь? А каму ты прабачыў? Я пробачил друзьям. Друзьям, бачыш, хтосьці прабачыў друзьям, а ты каму прабачыў? Одноклассникам. Ну, тоже, а ты? Хацеў аднакласнікам сказаць, ну, бачце, ну, гэта ўсе людзі, которые ёсць побач з намі, да? І которые часам робяць нам зло, робяць нам прыкрасць, можа нас там забяруць нешта, можа нас там яшчэ ударыць хто-небудзь, папхне там, ці за касічку падзёргае, да? Але гэта не азначае, што трэба адразу злавацца і трэба адразу уступаць з кімсьці у канфлікт. Таму што злосць, якую мы носім у сваіх сэрцах, калі не прабачаем, яна знішчае нас саміх. Яна нас з'ядае. Я чытаў недавно такую гісторыю пра вось тое, дзе чалавек вучоны апісвае адзін з родаў, ці там парод змеяў, да? І ведаеце, вось адна некая парода змяі ёсць, калі яе акружаць ворагі з усіх бакоў, да? То яна, калі ўжо ведае, што не можа абараніцца, пачынае, ведаеце, што рабіць? Ведаеце, што пачынае рабіць? Алеся, напэўна, ведае. Ну што? Притворяться мертвым. Не зусім, не прытварацца мёртвай. Хто яшчэ ў каго ёсць ідэі? Нападать. Ну, ўжо немагчыма нападаць, таму што ворагаў замнога. Ведаеце, што яна? Ну, хто яшчэ? Ёсць ідэі? Пачынае кусаць сама сябе, а яна ядавітая. І такім чынам памірае, да? Таму я вам кажу пра тое, што злосць, непрабачэнне, яны нас знішчаюць саміх знутры. І гэта датычыць таксама не толькі дзяцей, але і дарослых. Таму сёння варта паслухаць гэтыя словы Езуса Хрыста, можа, прыйшоўшы дадому, яшчэ раз прачытаць Евангелле і папрасіць Бога аб вось гэты дар прабачэння, каб мы заўсёды вучыліся прабачаць нашым бліжнім. Амен. Дзякуй вялікі дзецям, пасядзелі хорошо. Можете вяртацца на свае месцы, а мы вызнаем нашу веру. Веру адзінага Бога, Айца Всемагутнага.
Свидетеля нашего избавления, зашел с неба, и человека Христом, где нами, и стався человеком, проживал так само за нас, при Понском Пилате, был замученный и похован, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, так и сковорожается, и снова придет в хвале, судить живых и померных. Его благодарство не будет конца. Веру в Духа Святого и Животворца, який зайця і сина походить, якому разом лицом і сином належить поклоніння і хвала, який промовляв раз пророків, і владіння святий католицький апостольський костюм, визнаю владіння просто для отпущення грехов, і воскрешення померлих і життя вічного у будучому світі. Вызнаючы нашу веру Иисуса Христа, узнесем до Бога Отца праз Его посредничество наши супольные молитвы и просьбы. Молимся за святый Костел, каб он с удячностью прославлял Бога и вел усих до избавления. Тебе просим. Молимся за святого Отца, каб тяжкости, з якими он сустракаецца падчас абвяшчэння Христовага вучэння, умацоўвалі его веру. Тебе просим. Молимся за тых, хто абараняе правы чалавека, каб іх намаганні прынеслі чаканы плён. Тебе просим. Молимся за тых, хто прагне Божага прабачэння, каб яны адважыліся прыступіць да сакраменту пакаяння. Тебе просим. Молимся за парафіі, якія не маюць святыні, каб яны змаглі як мага хутчэй яе пабудаваць. Тебе просим. Молимся за наших близких померлых, за Катерину, Казимира, Тадевуша, Павла, Анастасию, Ивана, Яна и померлых сям'і Сяліцкіх, Селяўка и Мацыневич. Каб Бог принял их у свое владарство у небе. Тебе просим. Молимся за нас, собранных каля алтара Пана, каб наши семьи жили в любови и згоде. Тебе просим. Молимся так само об ласце здоровья для Отца Святого Папы Францишка. Тебе просим. Добрый Боже, выслухай наши молитвы и одари потребными ласками тых, за кого мы сегодня молимся, праз Христа, Пана нашего. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Боже наш Ойче, з належною пашаною складаючи найсвятейшую ахвяру, покорно Тебе прощи, каб яна была Тебе на хвалу, а нам на збавление праз Христа, Пана нашего.
Pan z wami. Угору серце. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёй нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Obwieszczajem śmierć Twoją, Panie Jezu. Вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа.
Праз Христа с Христом и у Христе, Табе, Божа Ойча усемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, так, як нас навучил Иисус Христос. Который есть у небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od всего злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прыścia Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokoj покидаю вам, supokoj мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить Его супокоем и едностью, які живешь и владарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Woś baranek Boży, woś той, хто бере на себе грехи światu. Szczęśliwie покликаные на вечеру ягоную. Panie, ja nie warty, kab Ty wejшов do mnie, ale скажи только słowa, i będzie оздоровлена душа моя. Я буду обвещать усе Твои цуды, буду радоваться и веселиться у Тебе, śpiewać буду имени Твоему, о Наивысшейший. Jezus, serce Ty moje, radę
Молимся. Усемагутны Божа, учені, каб мы дасягнулі збаўлення, задатак якога атрымалі ў гэтым сакраменце, праз Христа Пана нашага. Прысядьце яшчэ на хвілінку, хто можа. Некалькі аб'яваў, шчыры дзякуй за кожную малітву, ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякуй тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў у касцёле, хто прыбіраў снег таксама на вуліцы, сходы, сцяжынкі. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. На гэтым тыдні ўспамінаў і святаў не адзначаем, але прыгадваем, што ўжо хутка, менавіта ў аўторак 4 сакавіка ў нашай парафіі будзем адзначаць адпустовую ўрачыстасць святога Казіміра. Святая імша ў гэты дзень будзе ў 7:15 і 18 гадзін. Вячэрнюю святую імшу ўзначаліць ксёндз-біскуп Андрэй Зноска з Пінска. І ў гэты вечар адбудзецца таксама благаслаўленне ўжо трошкі устаноўленай таму назад брамы нашага касцёла. І таксама святочны кірмаш, які ўжо актыўна рыхтуе наша францішканская сям'я, ФОС, ФМТАУ, рыцары святого Францішка і Карітас. Таму вельмі прагнем, каб нашыя такія невялічкія казюкі чарговыя сталі сапраўдным святам для ўсіх нас. Вельмі заахвочваем запланаваць час, каб быць у гэты вечар разам, падзякаваць Богу за нашу парафію. У наступную нядзелю, 2 сакавіка, пасля вячэрняй святой імшы, як звычайна, адбудзецца малітва праслаўлення перад найсвяцейшым сакраментам, і сардэчна запрашаем знайсці час і патрываць у Божай прысутнасці. 14-16 сакавіка браты капуцыны і францішканскі ордэн свецкіх вельмі сардэчна запрашаюць дарослых людзей і сем'і на супольны велікапостны уікенд, ужо не першы. Гэта адбудзецца у Баранавічах. Гэтыя дні будуць прысвечаны таму, каб даць сабе магчымасць сустрэцца з Богам і другім чалавекам, карыстаючыся досведам святога Францішка Асійскага. Таксама, каб у яго духу падрыхтавацца да перажывання Пасхі. Запісацца на ўдзел можна, запоўніўшы маленькую анкету ў сацыяльных сетках парафіі альбо падышоўшы да кагосьці з нашых братоў. Таксама заахвочваем наведваць нашу краму, там ёсць свежая прэса каталіцкая і розныя іншыя рэчы, якія можам набыць. Усім добрага сонечнага дня, настрою, Божай ласкі, не ведаю яшчэ чаго. В першую чаргу, наверно, гэта вось такога глыбокага перажывання Божага слова, якое мы сёння пачулі, просячы ласку прабачэння, в першую чаргу за нашыя грахі, але таксама вучачыся прабачаць іншым, таму што менавіта такім чынам мы можам рабіць свет лепшым. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите у супокои Христа. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, супраць спокусов и пасток злого духа. Будь нам обороной, княже войска небесного, моцею Божией. І інших злих духов, які нас Богу душов снують по світі. Амен. Славлю я Тебе, кожний день хочу, ближче Тебе, з Тобою разом жить. Славлю я Тебе, славлю я Тебе, кожний
будзе праслаўлёны да свяцейшых.